Вітаем, гэта раніца з Белсатам. І з вами зноў Дзяніс Дудзінскі. І Кацярына Раецкая, ці наадварот. Але ж у любым выпадку нам вельмі прыемна, што гэтую суботу вы пачынаеце разам з намі. Шыкоўныя госці, цікавыя падарожжы і добрыя навіны. Гэта ўсё тое, што мы падрыхтавалі для вас сёння. Але пра ўсё па парадку, вось што нас і вас чакае ў нашай праграме. Даведаемся, што такое беларуская світка і як яна павінна выглядаць разам з ніткай-зоркай Кацярыны Ваданосавай. Спытаем, чым уразіла італьянцаў беларуская выцінанка. Завітаем у стайні і паглядзім, з чаго пачынаецца раніца аматараў верхавой язды. Паслухаем пра гісторыю самай незвычайнай буквы беларускага алфавіту. А замест ранішняй прабежкі трошкі патанчым з нашым госцем. Ну а нашых гледачоў сёння мы спытаем, пытанне такое будзе. Якім сняданкам частавала вас вашая бабуля? У вас ёсць варыянты. Можете пісаць на Белсат Лайв у трансляцыі. У агульным Белсат Ньюс там таксама ёсць трансляцыя. На Фейсбуку можете пісаць, у Аднакласніках можете пісаць, у асабістай можете пісаць. Адказвайце, пакуль думаеце. Дзяніс, а цябе чым частавала бабуля? Раніцай. Слухай, ну гэта было вельмі даўно, 40 год таму. Я памятаю, што былі пельмені. Пельмені былі. Раніцай? Раніцай былі пельмені. Гэта быў Савецкі Саюз яшчэ. Пельмені, былі бутерброды, гэта сэндвічы, па-вашаму, сэндвічы, па-вашаму, гарбата, усё. Ну, добра. Калі так частавала, тады вось ён, глядзіце, які моцны хлопец. Ну, а мы хацім вам і ваш настрой падбадзёрыць. І гэта музыка-хіт апошняга еўрабачання Бэбі Лазанье і яго энергічны танец. Ну так, тык-дык-дык-дык-дык-дык-дык, вы пачынаеце раніцу з Белсатам. Вось так ты зразумела гэтую песню. Тык-дык-дык-дык-дык. А гэта значыць, што раніца гэта і весь дзень будзе в добрым для вас і для нас тое ж самае. Мне падаецца, я спадзяюся, скажа наша госця-мастачка Надзя Бука. Але ж Надзя не проста мастачка, яна робіць выцінантхі. Гэта калі фігуры выразаюць нажніцамі з паперы. Так, насамрэч так. То бок, калі мы ў дзіцячым садку нешта выразалі і клеілі, гэта таксама выцінанка? Ну, калі так шчыра кажучы, то так. І сняжынкі, што вы выразалі ў школе, гэта таксама можна сказаць, што выцінанка, таму што аснова гэта выразанне нажніцы з паперы, аснова такая сіметрычная. Але маё мастацтва адрозніцца тым, што буцінанка, так і назвала выцінанку, яна асіметрычная. Прабач, добрая раніца, Надзя. Добрая раніца, так, нарэшце. Буцінанка, Бука... Ад прозвішча. Буцінанка. Так. Ну, добра. А мы будзем нешта рабіць, ці яшчэ ты не падрыхтаваўся, каб... Давай! Так, я сёння... Калі мы маем такую... Так, канешне, я прыгатавалася, і вы можаце... Ну, Дзяніс, я так думаю... Ну, хто яшчэ? Можаце выбраць зараз які-небудзь нажнічкі. Што за жаночае пытанне? Выбраць? З чаго выбраць? Не, паглядзіце. Гэта мой такі працоўны інструмент. Паглядзіце. Яны адрозніваюцца? Шановна, гаспадарства. Трэба выбраць, які вам больш падабаюцца нажніцы. Ну, але прыйдзецца і нешта рабіць і размаўляць. А ці бачыце вы некае адрозніванне? Вось. Ну, я бачу. Ты бачыш. Вось, паглядзіце. Мне падаецца, гэта... Ну, вы зразумелі. Зразумелі, як трэба рабіць так? І вось прапаную вам выразаць вось такі букет кветачак. Контур па контуру? І контуры там таксама, і ўнутры таксама ёсць. Так, давайте... Ну, гэта лёгкая, гэта на пачатковы ўзровень. Гэта не вельмі лёгка. Добра. Па-першае, давайте, што такое выцінанка, вось як ёсць яна, што такое беларуская? Мне падаецца, у прошлым годзе яна была дададзеная ў спіс ЮНЕСКО. 24-м, так. Так, я бачу. Давно яна была, і гэта была вельмі прыемна для нас навіна, для ўсіх выцінаншчыкаў, таму што гэты працэс ішоў амаль 10 год.
Дзениса добра атрымоўваецца. А так трэба рабіць? Так, ён все правильно робіць. І ведаеце, само мастацтва выцінанкі вядома на Беларусі яшчэ з 19 стагоддзя, калі нашы яшчэ прабабулі і, можа, даже і прадзядулі выразалі нажніцамі, але не такімі, як зараз Дзяніс выразае, а такімі вялікімі, ведаеце, якімі стрыглі авечак. Да, і яны выразалі сімвалы, узоры беларускія, і потым іх клеілі на вокнах, ці выкарыстоўвалі увогуле як рушнікі, таму што, не было у іх і грошы на тое, каб гэта рабіць з тканіны. Ну і наогул гэта была такая старажытная беларуская традыцыя. А потым уже гэта мастацтва выцінанкі было занядбана, таму што прыйшло мастацтва і фатаграфіі, яно дайшло і да Беларусі. І потым уже з Расіі да нас прыйшла мода на выразанне, калі вы бачылі, калі-нибудь такое выразалі партрэты ў профіль. Так. Чорныя партрэты. Паэтычныя, Так, нібыта. гэта вось было вельмі модна. Але потым зноў мастацтва выцінанкі прыйшло ў заняпад, і толькі ў 20-м стагоддзі такая была адна з адраджэнак Вікторыя Мікітаўна Чырвонцава, і яна зладзіла школу выцінанкі, адну з самых буйнейшых у Маладзечні, і я адтуль, і я навучалася ў яе. Так то не проста так, што буду маляваць, ці буду вершы пісаць, а гэта вось звязана з тым, адкуль вы родам. Але у мяне ёсць такое пытанне, можна я вось пакуль Дзяніс робіць гэта ў маім дзяцінстве? Вось так мы не рабілі. Мы рабілі так, мы рабілі. То есть вось для мяне самае цяжкае гэта вось гэты архітэктурна ці такі інжынерны. Вось калі трэба, каб вось гэтая рэч, каб яна, нібыта, ты нешта робіш, потым ты яе раскрываеш, і павінна, каб яна была сіметрычна, аднолькавая, і была нейкая логіка ў гэтым. І логіка, і задума, і трэба, каб быў нейкі сэнс у гэтай выцінанкі. Гэта не да гэтага, і самі, мне падаецца. Аснова гэта сняжынка, сапраўды. Вось звычайная сняжынка, гэта і ёсць выцінанка. А што ў выцінанцы галоўнае? Вось адкажы, Надзя. Сам працэс ці вынік? Ці майстар? Тут усё галоўнае, але, канешне, будзе, як і ў звычайнай карціне, гэта вынік. Тое, што мы потым бачым уже на выставах. Таму што выцінанкай сапраўды зараз зноў шмат майстроў займаецца, і гэта мяне вельмі цешыць, таму што гэта менавіта наша беларускае мастацтва, якім мы павінны проста ганарыцца. А вось калі мы робім гэта, напрыклад, дома ці ў студыі, то гэта трэба на нейкую паперу нанесці, ці можна на шыбу. Вось мастачка гэта робіць, каб дадаць на выстаўку на паперу. Клеіцца на паперу, але потым у раму і пад шкло. І потым вязецца гэта на выставу. Вот зараз у мяне 10 каля 34 карцін знаходзяцца ў Італіі, вось там яны ўсе пад шклом і ў рамах. А як ты трапіла ў Італію? Гэта мастацкія выставы былі? Так, і зараз таксама праходзіць моя выстава маіх выцінанак, яны зараз вісяць у Вероне, праходзіць выстава і сёння. Так, а летом была у ліпені ў Рыме, на Трастэверы, есть такі раён. Ай, як мне падабаецца Трастэверы. А гэта нейкі такі выцінаначны італьянска-беларускі мэч, ці выцінанка беларуска, яна вось не існуе ў іншых краінах, нейкіх аналогаў? У Італіі яна дакладна не існуе, гэта таму што тычыцца больш так. У Польшчы ёсць свая выцінанка, у Кітаі ёсць свая выцінанка, ва Ўкраіне ёсць свая выцінанка, у Беларусі ёсць свая выцінанка, але ў кожнай краіне яны вельмі адрозніваюцца. Гэта толькі пачатак. Вось. Дзяніс, падабаецца? Праўда, вы адразу так супакойваецеся? Да! Я супакоился. У нас просто як, вось калі нешта пра вось гэтую мелкую маторыку, гэта толькі да Дзяніса, бо я б ужо, не то што стамілася, я б ужо была, вось гэты пыл бы мяне ахапіў, вось толькі пачала. Сабе, калі б гэта быў памер, а ў мне звычайна памер карціны, 10 там А0. І вось такой вялікі. А0? Існуе такі памер? Конечно. А0. Больш, чым А1. Таксама ёсць яшчэ і маленькі. А як вось гэтыя італьянцы ў гэтым Рыме ці ў Вероне, як яны ставяцца да гэтага, да тваіх твораў? Ці бачаць яны нейкі там сэнс, ці неяк, не ведаю, яны увогуле, яны адразу і не заўважаюць, што гэта выразана нажніцамі. Таму што, такое ёсць ураджанне, калі прыходзіш на выставу, што гэта проста карціны. Нібыта намалявана. Я калі паглядзеў у цябе на старонцы, паглядзеў у Фейсбуку, вось было
было ўражанне, што гэта рознакаляровыя Так, яны рознакаляровыя, так. Я яшчэ ў школе вось это белае. І з іншага боку просто падстаўленыя рознакаляровыя такія ўстаўкі. Ось той, што зараз выразае Дзяніс з белай паперы, то я звычайна выразаю з чорнай паперай, а потым ватнай палачкай падклею з адваротнага боку, такія раблю лекалы, ну, выразаю маленькія такія дэталькі і падклею з адваротнага боку, а потым гэту вялікую выцінанку прыклею яшчэ на нейкі фон. Ну, падбіраю фон, колер, і потым я прыклеиваю. Ну, гэта ўсё, ну, можа быць, тыдзень займае, можа і больш. Я зразумела, што ты мела на ўвазе, калі казала, гэта толькі пачатак, а далей будзе яшчэ больш цікава. А ці ёсць, ці звязаны вось сюжэт, які, ну, напрыклад, там, елачка, вожык, вавёрачка, з тым, як рэагуе публіка? Ці, напрыклад, там, вось на яблык, ці на дзяўчыну з хлопцам рэагуюць лепш, чым на нейкую абстракцыю. Вось звязаны ці сюжэт з успрыццём? Ну, я мастак-сімваліст, і у меня няма такого, што будзе проста, ну, як кажа, там, вавёрачка, ці проста чалавек. Усе яны, мае карціны, яны падымаюць нейкую праблематыку. Гэта ці якая-небудзь, вот зараз, у апошнім часам я рабіла серыю партрэтаў на тэму, там, рэвалюцыі, правоў жанчын, вайну. Ну, і ўсё гэта ёсць у маіх карцінах. Канешне, яно ўсё чытаецца, і людзі, ну, свядомыя людзі, канешне, гэта заўважаюць і бачаць. І неважна, гэта будзе італьянец, ці гэта будзе там беларус, ці украінец. Гэта яны бачаць, яны счытваюць гэта проста з сімвалаў. Ну, добра, вось я бачу... Да, я прынесла адну з апошніх. Гэта канапа. Так. Які сімвал, які сэнс? Што гэта азначае? Дзяніс, а для вас што гэта пазначала, гэтая канапа? Канапа? Так. Канапа, гэта для мяне, гэта заўсёды канапа, гэта дом, хатка. Радзіма, жонка, сям'я. Адказвай, я падказваю табе. Сям'я, жонка. Дзякуй, жонка, вялікі за падказку. Гэтая канапа такая самая была, так, можете правяраць, выразана так. Выразана так. Чорная выразаная. А з таго боку сіні падклеены. Гэтая канапа дзе была? Была у мяне ў Мінску, у кватэры, з якой мы былі вымушаны з'ехаць, наша сям'я з Мінску, і гэта як сімвал усіх канап, якія імігранты былі вымушаны пакінуць, ці то бок, то будзе Мінск, там Брэст, Гародня, вось. І гэта, яна стаіць у снезе, вынесеная на вуліцу, але насамрэч гэта ўсё роўна, яна засталася. І зараз гэтая канапа, она за маіх улюбёных, я выбірала колер, і яна стаіць у маёй кватэры. Ну, вы бачыце, да, што вось як у сям'і працуе? Вось адзін пачынае, адзін творца пачынае, мастак, сапраўдны мастак, а жонка потом, калі ласка... Я табой ганаруся. Одну хвіліначку, калі ласка, заплюшылі вочки. Дзяніс, пакажы, што ты зрабіў нашым гледачам, калі ласка. Дзяніс добра атрымоўваецца. Вось з гэтага боку. Мне падаецца, самы такі прыгожы бок. Гэта частка. Мы ў эфіры не зробім усю гэтую... Проста патрэбна было, што гэта такое. Папрактыкавацца і зразумець, што такое рабіць выцінанку. Па-першае, як гаварыць, гэта з дзяцінства гэтае слова самае цяжкае. Я казаў выцінантка, але ж гэта выцінанка. Выцінанка. А гэта наше... Слова выцінаць. Ёсць у беларускай мове такое слово выцінаць, выразаць. Мы таксама яго выкарыстоўваем. Дзякуй вялікі, Надзя, дзякуй вялікі, Дзяніс. Надзя Бука, наша госця, мастачка, якая робіць традыцыйную беларускую выцінанку вельмі сучасным мастацтвам. Дзякуй вялікі. Вам вялікі дзякуй. Ну, а зараз давайте паглядзім, што такое сапраўдная што? Сапраўдная традыцыя. Беларуская світка. Вось, разам з Кацярынай Ваданосавай. Світа, світка, бурнос, сярмяга, латуха, чуйка, казакін, казачына і нават халат. Гэта ўсё беларускія назвы аднаго прадмета адзення, якое насілі і мужчыны, і жанчыны. Зразумела, што ягоны крой і спосабы ўпрыгожвання і аздаблення адрозніваліся ад рэгіёна да рэгіёна, але ўсё роўна былі рысы, якія ядналі ўсе світы ў адзінае цэлае. Світка – гэта пра утульнасць, пра цяпло, але, канешне, і пра прыгажосць. Ну ты як? Нічога, гумно пакуль не паляць, то добра. Не замерзла?
Світка грэе, нормально. Ой, шкода. А я думав, тобі холодно. Ну то у меня ручки змерзли. И ветрик по плечах гуляет. Ой, смешная ты. Жонка. Ай, з'їм дурак. Ой, зараз і з'їм ворот. Канешне, самае галоўнае, каб было цёпла. Але не толькі. Нашыя продкі, як і мы зараз, надавалі вялікую ўвагу эстэтычнаму складніку ў любой вопратцы. Мне нават часам падаецца, што мы меней замарочваемся. Апрануў пухавік, цёпла, зручна, пабег па сваіх справах. А раней нават верхняя вопратка ўпрыгожвалася так, што зараз яна часам з'яўляецца экспанатам музея. Як упрыгожыць світку? Якія ёсць лайфхакі, сакрэты і, сама галоўнае, традыцыйныя асаблівасці аздаблення? Часам, на жаль, некаторыя думаюць, што беларуская традыцыйная вышыўка – гэта толькі крыжык. Зразумела, гэта не так. Я распавядала пра розныя віды вышыўкі яшчэ ў самым першым выпуску «Ніткі зоркі». Так ці іначай, нават калі вельмі хочацца, крыжыкам світку не вышыеш. Увогуле, вышываць па сукне – гэта не па палатне. Лепей карыстацца напарсткам, бо іголка часта ідзе цяжка, можна нажыць мазалі, нават пракалоць пальцы. Упрыгожванне ў верхнім адзенні часта абумоўлены кроем. Вышыўка ішла па канце крыся, рукавоў, каўняра, кішэняў, а часам магла замяняцца аплікацыяй са скуры ці сукна іншага колеру. Світкі з фалдамі, адразной спінкай часам упрыгожваліся машыннай вышыўкай, але такі спосаб быў даступны далёка не ўсім, бо дорага. Але найбольш арыгінальна упрыгожвалася верхняе адзенне на палесі, дзе была вядомая світа з вусам, як у мяне. Тут падобны тып адзення, дарэчы, называўся сярмяга. У ёй упрыгожваліся не толькі каўнер, ніз рукавоў, крысе, а абавязкова абшываліся і бакавыя кліны. Каб яны тырчэлі ва ўсе бакі, іх згіналі і шчыльна прышывалі месца згіну, падклаўшы нават часам са споду кавалкі палатна. Па краях дэкаратыўнай прашыўкі мацаваліся пампоны, кутасы. Такую світку з вусам адносяць да самага распаўсюджанага і старажытнага беларускага крою. І ўрэшце, пасля складанай, але вельмі цікавай працы, мы атрымліваем унікальную рэч, такі сабе беларускі от-куцюр, дзе стрыманасць і сціпласць крою спалучаецца з багаццем аздаблення. І калі вам хапае смеласці, то падобна кшталту рэчы можна насіць нават у сучасным, паўсядзённым жыцці, паказваючы сваю адметнасць, нацыянальную ідэнтычнасць і крэатыўнасць. Як упісаць беларускую традыцыйную світу ў сучасны паўсядзённы строй? Няма нічога складанага, паверце. А цалкам паглядзець гэты выпуск можна на Белсат Лайв YouTube-канал. Ну а зараз побач з намі, я спадзяюся, вы пазналі, гэта Андрэй з навінамі з абшараў інтэрнэту. Так, Што там адбываецца? сябры, я зноў праскроліў усе сацыяльныя сеткі беларусаў, Тэлеграм, Інстаграм і ўсе астатнія, аднакласнікі, ВКонтакце і гэтак далей, і паглядзеў, чым жывуць, чым дыхаюць, што посцяць, што абмяркоўваюць нашы дарагія беларусы, і на першым месцы, безумоўна, тэхналагічная навіна. Ведаеце, што кампанія OpenAI выпусціла абнаўленне свайго вядомага, прычым значнае абнаўленне чату GPT. Цяпер можна проста напісаць тэкставае апісанне, што вы хочаце ўбачыць за выяву, і чат проста сам згенеруе вам гэтую Малюнак неяк... малюначак, так. Непасрэдна зараз мы это ўбачым на сваіх экранах, а пакуль я трохі пра это распавяду. І пасля таго, як чат выпусціў абнаўленне, у былым твітары, цяпер X у беларускім сегменце пачаўся сапраўдны кашмар. Карыстальнікі пачалі адразу перарабляць фоткі і мемы ў анімэ-стылі і проста рваць соцсеткі. Варта значыць, што вось гэтае абнаўленне таксама і на беларускія тэмы таксама працуе. Кожны карыстальнік, прычым бясплатна, можа быць толькі лімітаваную колькасць выяваў зрабіць, але можа. І вось все самыя галоўныя мемы, якія мы ведаем, якія круцяцца ў інтэрнэце, цяпер можна зрабіць вот такого аніме-стылі. Я бачу шмат з Беларусі, з беларускай тэматыкай. З беларускай тэматыкай з 20-го года шмат што зрабілі ось у стылі анімэ.
Вось уласна это ёсць такі іспыт, пра што думаюць беларусы. Але вось памятаеце, некалі раней, нават нядаўна, можа пару месяцаў таму, свет абляцеў мем, наколькі часта мужчыны думаюць пра свяшчэнную рымскую імперыю. Так. Цікава, памятаеце. Але пра што думаюць беларусы і што нам, беларусам, да той свяшчэннай рымскай імперіі? Вяртаемся троху да адной гісторыі, якую вам распавядаю. Жанчына здымае у TikTok сваю дачку. І вось яны разам гатавалі хатняе заданне. Можа быць, гэта гісторыя Беларусі, тэма Полацк, Ефрасіня Полацкая і крыж Ефрасіні Полацкай. І дзяўчынка заплакала. Але чаму яна заплакала? Давайте паглядзім кароткі відэа на 7 секундаў. Ты из-за этой куклы плачешь? Где крест Ефросині Полоцкой? Где крест Ефросіні Полацкай, пытаецца дзяўчынка і плача. Вось пра што думаюць беларусы. Добрае пытанне. Мне падаецца, усе, дзе слуцкія паясы, усе нашы, дзе крыж, дзе што, не, што яшчэ яны І трэцяе пытанне. Дранікі, як гатаваць дранікі? З мукой ці без? Вось усё. 3 галоўныя асноўныя беларускія пытанні. Так, ёсць яшчэ пытанні, зразумела, але ж асноўныя 3. Згушчонку. А згушчонка? Рахачоўская ці глубокская? Да яны ж уже вырашылі. Глубокскай, Хто яны? мне падаецца. Хто яны? Добра, Рагачоўская. Жонка кажа Рагачоўская. Далей. Добра, тады застаемся ў Віцебскай вобласці. Незвычайны аўтамабіль заўважылі на дарогах краіны, і што зрабілі беларусы? Ясная справа, яго знялі на відэа і выклалі ў TikTok. Зараз на сваіх экранах вы бачыце вось гэтае цудоўнае стварэнне. Як вы пазналі, гэта Віцебшчына? Што гэта за цуд інжынерыі, не паведамляецца. Але ў каментарах жартуюць: містер Бін вярнуўся. Это холодно. Машинка маленькая. Ой, прабач. Вы на тэлебачанні, хлопцы. Так, у карыстальнікі пытаюцца, а што цікава напісана ў тэхпашпарце вось гэтага аўтамабіля? Табе як гэта вот машынка? Я не вожу машину, таму я ведаю, што такое тэхпашпарт. Вось так, напэўна, з такім прыкладна гукам так. вот эта машынка і мусіць быць. Ну што, сябры, гэта на зараз усе навіны. Дзякуй. Літаральна праз некалькі хвілінаў я вярнуся. З каментарамі ты вернешся к нам, а я нагадваю, што мы прапанавалі... На якое пытанне мы прапанавалі? Бабуля, што гатавала вам? Так, што гатавала ваша бабуля вам на сняданне? Калі ласка, пішыце каментары у соцсетках, на Фейсбуку, Одноклассниках, а лепш пішыце у трансляцыі Белсат Лайв ці на Белсат Ньюс. Вось хай Андруша ідзе і ўсе рабі скрыны рабі ўсіх. А наша наступная кропка на вольным паветры разам з конямі. Дададзім нешта мушкетерскае. Сёння мы сустракаем раніцу на свежым паветры, сярод палёў. І я лічу, што гэта найлепшы паранак. Няхай праз экран у вас таксама атрымаецца пачуць гэтую асалоду жыцця па-за горадам. А прыехалі сюды мы ў госці да беларускай амазонкі, так яе празвалі ў медыях, Вольгі Сафронавай. Раніцай вось ты прыходзіш да сваіх коней, як вы вітаецеся? Обычно они начинают уже легко ржать, как только я уже иду по коридору. Они слышат мой голос, они слышат мои шаги, и кто-то уже отзывается, если, естественно, они не спят. И обязательно, вот у меня есть в кармане всегда есть парочка конфет специальных для них, и я обязательно прохожу, каждому даю какую-то такую вкусняшку. Яна чакае ад мяне таксама цукеркі. Падчас здымак я зразумела, што шлях да сэрца коня ляжыць менавіта праз страўнік. Сейчас он только ждет очередную порцию конфет, поэтому задевает меня губами постоянно, говорит: давай, доставай. Что ты хочешь? Конфету? Подожди чуть-чуть. Стоит, требует конфету. Он уже хочет кушать. Пошлите кушать. Он уже вот не стоится ему. Он уже вас ведет. Ну, показывает, где еда. Это настолько мой сильнейший эндорфин, вообще сильнейшие такие позитивные эмоции. Ты приходишь в плохом настроении, голодный, злой, не выспавшийся, болит спина, голова, неизвестно что. Ты просто подходишь, даешь что-то, вот она тебя полизала, там прислонился, все. Настроение сразу, как в тех Симсах, зеленый ромбик над головой загорелся.
Пасля ранішняй пяшчоты і ласункаў ад гаспадыні трэба і папрацаваць. Бегавая дорожка, далей крокалка у якасці зарадкі і падрыхтоўкі да трэніроўкі. Невозможно перескочить какой-то этап, потому что ни в коем случае я не могу позволить, чтобы я тянула ее за повод, да? Чтобы я причиняла ей боль. Это все должно происходить натурально. Колькі ты гэтаму прысвячаеш часу? Ці ёсць у цябе выходныя? Ну, понедельник мой святой выходной день. Если ничего не случается, если ничего не происходит, то лошади отдыхают. Выходныя гэта час, калі можна яго правесці з мужам. Вось, а калі гэтага няма, вось як ён рэагуе? А не существует такого, потому что мы проводим все выходные просто вместе на конюшне. И он уже просто полюбил лошадей так же, как и я. Сначала полюбил меня, потом полюбил лошадей. Гэта была Вольга Сафронова, двухразовая чэмпіёнка Беларусі і віцэ-чэмпіёнка Польшы па конным спорце. І у стайні да яе коняў мы звернемся яшчэ раз, другі, мабыць... Яшчэ раз і яшчэ і яшчэ. Так. Вы глядзіце раніцу з Белсатам, і ў нашай студыі прафесійны танцор, харэограф, пастаноўшчык музычных і тэатральных шоу, трэнер Сяргей Дратвіцкі. Вітаем, добрай раніцы. Некалькі слоў пра Сяргея. Сяргей валодае майстэрствам у розных танцавальных стылях. Хіп-хоп, хаус, папінг, локінг, кантэмпарары, вог, бальныя танцы, кантактная імправізацыя і таксама пераможцаў і суддзя шматлікіх міжнародных фестываляў у Еўропе, СНД і ўкраіне. Сяргей, вітаем. З гэтага ўсяго Дзяніс ведае кантактную імправізацыю і мне падаецца... Калі ты паказваеш... Калі жонка сказала, што я ведаю. Значит так. Танцоры, яны ж як спартоўцы, мабыць, так? З чаго пачынаецца твоя раніца? Моя раница? Ну, наверное, с того, чтобы принять душ. Гэта зразумела. А спартыўныя нейкія навантажанні, ты павінен так адказваць. Па-першае, у мяне зарадка, пасля разминка, пасля... Ну, как раз-таки мой день начинается со спокойствия и медитации. А после я уже начинаю двигаться и как-то свое тело включать. Что ты робишь для медитации? Что я делаю для медитации? Сажусь и медитирую. Ничего, в этом же суть. Ничего не делать. А что ты робишь для медитации? Медитирую. Може, немає жонки, немає мужа. Якія танцы зараз самыя модныя? Ці ёсць нейкі такі спіс? Пожалуй, да. Наверное, сейчас самое модное — это для девушек, в частности. К сожалению, есть такой стереотип. Девушки чаще идут на танцы. Ничего с этим не поделаешь, но как есть. И это что-то секси, что-то на каблуках. Это вок, данс. Вок — это яно, это ж коли ты на абцасах и там... Да, на пол-дэнс, в том числе, да, на каблуках. Вок не всегда на каблуках, кстати, я танцую тоже вок. Есть в воге разные направления, не всегда они должны быть секси. Это нібито як што? Нібито Бейонсе или вось гэта які теги дай нейкие? Я думаю, это что-то о позировании, да, что... О, мне подобаецца гэта, бо не трэба танчыць, трэба толькі показывать. Я все время позирую, я все время показываю, какой я классный, и такое. И можно быть... Гэта моё. Вок называется? Вок, да. Вок. Мне вось, я не ведаю только, что такое папинг и локинг. Это вось... Ты не ведаешь, что такое папинг? Ой, заўсёды... Окей, папинг — это такой стиль, основан на фиксациях, всяких контроля над телом, волнами. Стиль робота. Электрик буги его раньше называли. Это ж у Дзяніса было у юнацтве вось гэта. Давай. Як гэта называлася? Не. Хвалю лови. Дзяніс, лови хвалю. I like to move it. Так, вы зразумелі. А ты заўсёды занимаўся танцамі, ці гэта вось такі дарослы занятак, а да гэтага касмонаўт? Як прыходзяць танцы? Ты ў танцах, калі ласка. Спасибо. Меня мама в детстве отдала на танцы. Это не был мой выбор. Это скорее ее мечта была, чтобы сын танцевал, потому что у нее из-за того, что я у нее родился,
карьера так оборвалась, она когда-то... Она так сама танцевала? Да, это, так сказать, реализовать ее мечту во мне. Ну, и как-то затянуло просто. Я вот бальными начал, и потом То есть пачынаў з бальных, з пары танцаваў, а пасля ўжо... Не, ну гэта ж яшчэ трэба... Спачатку ты удзельнік, а цяпер ты ўжо ў журы і ставіш нейкія адзнакі і глядзіш, як іншыя гэта робяць. Ці цяжка гэта? Ну, нібыта танец, гэта ж пра душу, гэта пра харызму. Вось як зразумець, што чалавек добра робіць хвалю? Хвалю добра робіць. Як зразумець? У тебя отлично получается. Вось гэтага я і хацела, гэтага адказу чакала. Ты Майя Плесецкая. Ты мой Swan Lake. А вось, каб стаць танцорам ці танцоркай, патрэбна там упартасць, спартыўная падрыхтоўка ці талент і харызма? Ну, как бы, наверное, важнее все-таки работа над чем-то, чем ты занимаешься, упорство какое-то. Талант в этом случае служит бустером таким, который тебе ускорит процесс. А так важнее дисциплина, наверное. Да. Ой, вось на гэтым слове мне ўжо неяк так... Дисциплина? Дисциплина, ранішнія пад'ёмы, гэтыя таланты. Ну, пра талант я таксама не шмат ведаю. Колькі патрабуецца часу, каб падрыхтаваць танцора з нуля? І у якім узросце можно? Ну, вообще, для меня, как бы, возраст вообще не важен. Тут многое зависит тоже от способности этого опыта. То бишь взрослые учатся быстрее, потому что они понимают, зачем им, и есть такая уже осознанность. Если ты взрослый, то тоже уже важен твой какой-то физический, телесный опыт в твоей жизни, как ты... Что ты вообще делал? Даже спорт любой тебе поможет быстрее включаться в танцы. А до тебе дорослые менавіта прыходзяць, так? Ну, я сейчас учу, да, взрослых людей. Оу, бальные? Нет, я учу разным стилям. Contemporary. Ты дакладна вось сказаў пра спартоўцаў, ну нібыта гэта такая аналогія з спартоўцамі, патрэбна дысцыпліна, а вось у спартоўцаў ёсць нейкі там фінал ці такі пік гэтай кар'еры, гэта алімпіяда ці нейкія спаборніцтвы. А вось у танцораў, у харэографаў, які вось гэты пік, да якога яны ўсе ідуць? Индийское кино, мабыть. Немножко не так, но все-таки есть разница между спортом и танцами. Вот как ты сказала про твою волну, я сказал, ты круто делаешь, потому что тут важна вера твоя, как ты это делаешь. Кайфуешь ли ты от того, что ты делаешь? Это гораздо важнее, чем качественная волна. Но если ты делаешь качественную волну и кайфуешь от этого, это совсем другое дело. Это наш стиль, наш шлях, мне подается. Так что результат такой для танцора, это, наверное, просто какой-то успех, где-то реализоваться в разных стилях, разные цели, как бы. Если это стрит, то там какой-то чемпионат мира. А что робить, коли танчить хочется, а обедве ноги левые? Вось, не умею танчить. Что робить? Вучиться, Денис. Все время танцевать влево по кругу. А левая так, давайте, мабыць, а можна, калі гэта дасяжна нам зараз, вось, на мне экспериментую. Две левые ноги. Так. Прапаную вашей увазе. Я, калі можна, не буду удзельнічаць. Што мы будем танчыць? Contemporary ці хоппинг, локинг. Ну, слушайте, давайте сейчас включим музыку. Нижний брейк. Давайте нижний брейк. Хлопцы, а вы умеете нижний брейк? Вот, берите. Опа. Оп. Ведаеш, так это? Это ж черепашка. Я у дзяцінстве таксама хип-хопом займалася. Ну, давайте, каб ужо не... Когда брейк-данс, кто-то танцует, и тебе нравится, надо вот так вот делать. Давайте. Окей, у нас что-то латинское. Да. Это значит, работают бедра. И для начала можно сразу включить бедра. Хочу, я не могу. Классно, тут направо-налево. Я мешаю. О, да. И тут что-то не так, но больше бедра, да? Бедра. Да, такое вот. Дугу рисуешь. Дугу? Вот так вот. Опа. Yes. И что-то с ручками, да? Давай немножко пустим так в сторону. Пальцы. И по себе, смотри, поехали. Дождик пошел. Слухай, я так у пятницу вечером таншу, коли с сябрами посидели. Дуга. Да, все время дуга. Ага, а попробуй так, знаешь, поймать, как тебе вот по кайфу именно, в твоем стиле, да? Ой, лепше не бачить, как мне по кайфу.
Денис, больше, больше. Не, дуга, я памятаю дуга. Да. Окей. И можно еще добавить какие-то стряски, да, вот такие пум, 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 пум. Yes. Я губляю дугу тады, калі я яшчэ нешта раблю. Руками, да. Ай, возьмусь. А кажуть, талент потребный. Не талент, он просто вось Теперь ты на мне память будешь это робить. Па-па-па. О, да. Па-па-па. Сейчас ча-ча-ча будет уже. Немножко лезгиночки Оп. и поворотики. Класс. І подавайте, що я не гэта рада, блядь. Дякую. Мастер. Не, я б яшчэ патэнцыйна. Ну, мабыць, мне пытанне засталося вось пра локінг і попінг. Мабыць, ну я ўжо зрабіла ніжні брейк. Што гэта локінг? Окей, ну такое... Вог, контемпорари, поппинг и локинг. Это такие стили, которых все начиналось. И если паппинг — это такой стиль робота, все танцуется под фанк-музыку. Если знаете, что такое фанк, то локинг — это такой более веселый. Я могу стать чуть-чуть показать. Конечно. Да. Локинг, он такой типа озорной, веселый, тоже основан на каких-то точках, но более... Что петь тебе, как бы... Нечто. Soy un hombre muy honrado, que me gusta lo mejor. Такой вот. А яшчэ раз поппинг. А поппинг это как робот. Ну, робота запомни. Ауторский. Это ауторский вот зараз был твор. Ой, я так не змогу. Мне падаецца, у яго нешта там нейкія колкі, ведаеш, там такі, ён не будто ездзіць з гэтым. Пачакай, там былі... Контемпорари, Денис ведае, вось, ён ведае, што такое контемпорари. Давай. Адкуль я ведаю? Прадэманструй, калі ты паказваеш так вось, так як... Сучасная харэаграфія. Сучасныя танцы? Калі мы ідзем на пластычны тэатр, я кажу, гэта будзе сучаснае. Зрабіць нешта жудаснае. Вось ты такі выходзіш і пачынаеш танцаваць сучасныя танцы. Отлично. Мне падаецца, калі гледачы не напишуць каментар, калі ласка, спыняйце іх, мы ж пакажам вам усе жанры. Хіп-хап вы ўжо бачылі. Вы бачылі, як мы гэта робім. Я не вельмі зразумеў, вось калі штосьці такі заміраеш і... Контемпорари. Это контемпорари, да? Не, вок. Ён все яшчэ пра вок. Про поузинг, ну. Поузинг. Так, хлопцы, рыхтуйцеся да поузинга. Вучыся, Денис. Дзякуй, вялікі Сергей. Вялікі табе дзякуй. А мы таксама зараз, вось як казаў Сергей на пачатку, та самая медытацыя, спакойная, разумная, мова на нова. Кожны беларус вельмі ганарыцца літарай У нескладовая, бо яе няма ў іншых кірылічных алфавітах. У Полацку, у самым цэнтры горада, нават паставілі памятны знак літары У нескладоваму. Але мала хто ведае, што нашая любімая літара магла выглядаць зусім не так, як цяпер, і варыянтаў было мноства. Упершыню ў сучаснай беларускай мове асобная літара для гука «у» з'явілася ў сярэдзіне 19 стагоддзя, калі шырока ўжывалася беларуская лацінка. Ян Чачот у 1846 годзе у сваёй брашуры «Да мілых мужычкоў» пісаў «У нескладовая, як лацінская У з рыскай». Вінцэнт Дунін-Марцінкевіч, калі трэба было паказаць гук «у», проста вылучаў літару «у» лацінскую курсівам. Ён умеў. Таксама, зрэшты, рабіў і Кастусь Каліноўскі ў публікацыях 1862-63 гадоў. Сустракаюцца таксама варыянты «у» з гачакам, «у» з брэвісам. Этнограф Міхаіл Федароўскі, перадаючы ў сваіх працах аўтэнтычныя тэксты, выкарыстоўвае варыянт «у» з ніжнім брэвісам. Напрыклад, «казаў», «перапаўзла». У некаторых месцах, каб паказаць вельмі кароткі гук, ідзе варыянт «у» з верхнім брэвісам. Падвязвае, панакручвала. Той варыянт, у якім літара зафіксавалася, можна знайсці найстарэй у 1845 годзе ў працы Габрыэля Асоўскага. У 1853-54 годах
Гэты знак ужывае этнограф і выдавец Александр Рыпінскі. І, вядома, смела і шырока у лацінскае з верхнім брэвісам ужываецца ў кракаўскім выданні «Дудкі беларускай» Францішка Богушевіча 1891 год. А 1870 года маем прыклады і кірылічнага ўжывання літары «У» нескладовага. Карацей, кірылічнай літары «У» нескладовая больш за 150 гадоў, а у лацінцы і ўвогуле 180. Паколькі свечак на торце столькі ўсё адно не змесціцца, то вось вам заданне. Прыгадаць 180 беларускіх словаў, дзе ўжываецца літара «У» кароткая. А я пачынаю разам з вамі. Любоў, дамоў, йоу! Йоу! Нагадваем, праграму «Мова на нова» можна паглядзець на нашым канале ў сераду а палове 10 вечары. А таксама на YouTube-канале Белсат Лайф, а мы нагадваем, што сёння мы абяцалі вам шмат свабоды, паветра і коней. Працягваем гутарку з Вольгай Сафронавай, двухразовай чэмпіёнкай Беларусі і віцэ-чэмпіёнкай Польшы па конным спорце. Одним из самых сложных элементов, конечно, высшая школа верховой езды – это пассаж и пиафы. Вот пассаж, вот этот кусочек, да, хорошо у него идет. Вот он высоко поднимает ноги и ходит такой собранный рысью. Вольга займаецца выездкай, то бок мастацтвам кіравання канём. Для гэтага патрэбныя тонны цярплівасці і штодзённае паўтарэнне адных і тых жа элементаў. Я хочу, чтобы этот задок потанцевал со мной. Давай. Видно, да, как он начинает танцевать? Я опять за это его хвалю. И так постепенно мы приходим к тому, что он учится отвечать мне. Браво! Вот это пиафы. После коронавируса у меня абсолютно перестала работать щитовидная железа. У меня практически не было гормона. Я каждый день приходила на конюшню. У меня были случаи, когда я практически теряла сознание. Муж вызвал скорую. Первое, что мне сказала врач: тебя спасли твои лошади. И она говорит: то, что ты не выключилась из этого процесса, позволило тебе так быстро восстановиться. Але, як заўсёды, ёсць і іншы бок медалю. За 5 дней до свадьбы я упала с Невой очень сильно, у меня не поднималась правая рука, я ходила как королева Елизавета, вот так. До 100 своих падений я считала. Какой бы первоклассный, талантливый всадник ты ни был, ты упадешь, и это может быть абсолютно нелепая ситуация, что лошадь споткнулась, да, и вы вместе там могли упасть, или ты там не удержал равновесие. До ситуации, когда действительно лошадь либо балуется, либо не в настроении, и она решила от тебя сегодня избавиться. Пакаранне алімпійскіх вяршынь – гэта не толькі трэніроўкі на манежы, але і праца ў конюшынах па доглядзе за жывёлай. І каням у гэтым выпадку можна нават пазайздросціць. Гэта як паход у спа-салон. Душ, соляры, клопатнае расчэсванне і увільгатненне капытаў. Существуют разные косметики для лошадей. Вот это, допустим, бальзам для губ лошадиный. Да. Я спокойно его могу себе намазать, потому что он супер натуральный. А есть, допустим, масло для копыт, да, как для кутикулы. Можешь понюхать? Пахнет как парфюм. Да, добрый пахнет. Обожаю этот запах. Куча специалистов, которых ты должен обеспечить для этой лошади, чтобы получить результат. Допустим, у моих лошадей каждые 2 месяца остеопат, каждые 3 месяца диетолог, каждые 1,5-2 месяца ветеринарный врач, который проверяет эту форму. Я могу поставить лошади капельницу, я могу снять ей подкову, если что, я могу сесть за руль, за фуру и провести ее на другое соревнование или в клинику. Поэтому у меня нет до сих пор детей, потому что я, в принципе, я на фулл-тайм мама. Вот это платье, допустим, для улицы. Да? Оно водонепроницаемое, ветер тоже ее не продует. Здесь такое домашнее, оно уже имеет мягкую такую ткань. Здесь мех на холочке, чтобы ничего не обтирало. Здесь такая ткань уже мягче. В этом он будет спать. Это пижама. А то куртка на улицу. Плащевка.
Гэта раніца з Белсатам. Вось гэтыя хлопцы, калі ласка, падрыхтавалі каментары. Дзяніс танчыў, каб вы пісалі каментары, а Андрэй назіраў, што пішуць пра гэта. Так, давай, якія каментары? Паехалі. Пачнем з таго пра вашае пытанне, што гатавала мне на сняданак бабуля дзядулі. Так. Даволі шмат адказаў, яешні і салаты. А моя бабуля гатавала перапечкі. Вы ведаеце, што такое перапечкі? Не до конца. Так, это украінскія вось гэтыя перепечкі. У Киеве ёсць перепечка. Легендарная. Что такое? Так, пирожок. Сосиска в тесте. А, нет? так? І там сосиска. Мы толькі чаргу бачылі, мы ніколі не ели, ведаеш? Ну, вось гатавала вот так вот бабуля. А дзе кашы, дзе аладкі? І непасрэдна, бабуля гатавала кашу і аладкі, але самы топ, калі браўся дзядуля і гатаваў рыс з яблыкамі. Вы ведаеце такое? О, ну рысавая каша з яблыкам ці з ізюмам ёсць. З цынамонам яшчэ тады. Дзе-то было коні в яблыках, это коні не, гусь в яблыках, а коні не, коні гэта іншае. Добра, што яшчэ? А калі раніца святочная, бабуля магла частаваць віном з яблыкаў. І дзіцёнак тады, напэўна, з канікулы прыязджаў не кругленькі, поўненькі, а проста весёленькі, добрым настрой. Добры хлопчык, добрая дзяўчынка. Мне падаецца, вось неяк пра блінцы і пра аладкі мала, бо мяне частавалі заўсёды вось, ну, ведаеце, цеста. А гэта і бачна. Ой, прабав. Я хацела гэтую адметнасць, ну, як кажуць, тое, што мы выглядаем так, як мы едзім. Мне падаецца, што я вось аладачка яшчэ тая. А тебе, Андрэй, чым частавала бабуля? Не ведаю, мне все тое ж самае класічнае, што і ва ўсіх. Тут вот з некласічнага, хацеў бы сказаць, стала нам безназоўнае. Раніца павінна пачынацца з яешні, шакшукі або омлета з кавы. Шакшукі. Шакшука гэта яешня, шакшука гэта яешня з чымсьці там яшчэ. І рэгіон, нам зразумела адразу, зразумела, адкуда пішуць. Нам беларускі безназоўны. І пасля і тлумачыць. У Менску мы смажылі цыбулю, памідорчыкі з грудзінкай і залівалі яйкамі. Вось вам і шакшука. З раніцы. Так ранішняе, гэта ж бялок. Я не ведаю, а дзе беларуская малочка? Вось гэты традыцыйны, дзе гэтыя сырочкі? Да, няма вот этого каментара. Раніцы мы вставалі і гатавалі пастарызаванае малако. І ішлі па ваду. Ішлі па ваду і сыркі панды, так? Некія там збіралі, што збіраюць, грыбы ў лесе, вось павінна ж, як людзі на балоце ці нейкія там творы Быкава, павінна гэта быць гісторыя. Мы прачнуліся раніцай, а 4-й, хлопцы, нешта вы не разганяеце гэта, не разумееце беларускую душу. А я вось разумею, бо вы ніколі не гатуеце сняданне, заўсёды бабуля. Пра дзядулю толькі адзін каментар напісалі. Ёсць яшчэ? А ёсць нешта пра Дзяніса? Ёсць пра Дзяніса, вось каментар, які я, ну, пакінем, можа быць, мы без каментара. Каналья, Дзяніс наш Д'Артаньян. Гэта... Добра ці кепска? Гэта праз косачку было каналья? Ну, каналья гэта як эпіграф. Добра, а пра танцы пакуль нічога? Вось пра танцы. Дзяніс вельмі файна маляваў дугу попай. А ў вачах Каці нешта не было захаплення цудоўным мужам. Бо яна гэтую дугу бачыць амаль кожны дзень. Бачыць маю дугу. Хто у вас адказны за спевы ў душы, а хто адказны за ранішнія танцы? Гэта ўсё я. Гэта ўсё я. За веселье адказваю заўсёды я. Ну, вось, дарэчы, моя бабуля штуранак прачыналася раней за ўсіх і смажыла ў печы адначасова аладкі і дранікі. Дзякую вялікі, а то мы тут уже... Дранікі, мы пачынаем забываць беларускую класіку, дранікі, хлопцы. Пельменяў няма? Так гэта не ранішняя гісторыя. Калі ласка, пішыце нам каментары, пішыце, мабыць, дасылайце фотаздымкі, калі гэта не ў чаціку, у ютубе, а калі гэта там у фейсбуку. Мабыць, нехта і напіша, як прыгатаваць па рэцэпту вашай бабушкі. Мне падаецца таксама. З Андрэем мы ўбачымся праз гадзінку 10 з каментарамі, так? Так. Дзякуй вялікі. Дзякуй вялікі. Дзякуй. Прашу. Пабег. Ну, а нас зараз чакае падарожжа ў старажытны Егіпет і гісторыя недарэчнага калекцыянера з Аўстраліі.
Тэхналогіі будучыні для старажытнага Егіпту. Жыхары і госці Лондану могуць дакрануцца да гісторыі краіны фараона дзякуючы мультымедыйнай выставе «Тутанхамон». Гасцей чакае інтэрактыўная лічбавая метасусветная прагулка па даліне каралёў і агляд пакояў пірамідаў у суправаджэнні бога Анубіса. Можна адчуць сябе сапраўдным археолагам, егіптолагам і пашпацараваць па лагеры экспедыцыі Говарда Картера, які ў 1922 годзе знайшоў пахаванне Тутанхамона. Самыя сучасныя тэхналогіі тут суседнічаюць з рэліквіямі і артэфактамі, гісторыя якіх налічвае тысячы гадоў. У нас адбылася сусветная прэм'ера галаграмы працэсу муміфікацыі Тутанхамона. Гэта незвычайны тэхналагічны трук. Нават я не зусім разумею, як ён працуе. Але магія адбываецца перад вамі. І гэта нешта незвычайнае. Думаю, гэта выдатна, што тэхніка можа пракласці нам шлях адначасовай да забавы і да адукацыі. Гэта тое, што збірае тут і моладзь, і людзей сталага веку. Тое, што іх яднае. У Аўстраліі 24-гадовы жыхар Сіднею Эмануэль Ліден можа заплаціць свабодаю за адданасць свайму хобі. Эмануэль зацяты калекцыянер, і некалькі гадоў таму да збору манетаў і паштовых марак маладзён пастанавіў дадаць поўны збор элементаў табліцы Менделеева. Дзеля гэтага 2 гады таму ён замовіў ЗША пасылку з узорам плутонію. Аўстралійская мытня і спецслужбы гэтага элементу калекцыі не ацанілі. Як вынік, маштабная спецаперацыя для затрымання маладзёна і першая ў гісторыі Аўстраліі крымінальная справа паводле закону аб ядравым нераспаўсюдзе. Цяпер маладому калекцыянеру пагражае да 10 гадоў турмы. Пасуньцеся, каты і сабакі. Сярод хатніх гадаванцаў новыя фаварыты. Прынамсі, для 32-гадовай Манон Роз Генгану. 7 гадоў таму, жывучы ў Монрэале, яна сустрэла Гюстава, некім кінутае малое парася, ды, кажа, закахалася з першага погляду. Разам з Гюстам яны пераехалі ў Францыю, дзе праз некаторы час да іх далучыўся яшчэ адзін парасюк на імя Леон. Я хацела, каб людзі бачылі свінню не толькі як жывёліну, якую выкарыстоўваюць для атрымання мяса. Сапраўды, менталітэт людзей паступова развіваецца, так што мы на слушным шляху. Цяпер парсючкі з вясёлым рохканем гойсуюць па кватэры раніцаю, гуляюць з цацкамі і міні-піяніна, а часам нават ходзяць са сваёй гаспадыняю на працу. Манон – лабарантка ў мясцовым універсітэце. Гэта вельмі разумныя і цікаўныя жывёліны, таму лёгка вучыцца адчыняць скрыні, штурхаць смеццевыя бакі, каб атрымаць доступ да таго, што ўсярэдзіне. Яны могуць і посуд скінуць. Насамрэч, калі вы бераце свінню і хочаце жыць з ёй у сваім доме, вам трэба перабудаваць дом так, быццам у вас ёсць дзіця, якое вучыцца рухацца і пачынае ўсяго дакранацца і ўсё цягнуць у рот. Вітаем тых, хто зараз разам з намі. Гэта раніца з Белсатам, у студыі Дзяніс Дудзінскі. І Кацярына Раецкая. Мы чакаем вашых каментароў. Пішыце іх пад нашай трансляцыяй у YouTube. В наш тэлеграм-канал, вы бачыце яго на экране. Вось, пішыце, мы чакаем. Але пішыце не проста так, а адказвайце на пытанне на сёння. Якім сняданкам частавала вас ваша бабуля? А я вось думаю, у меня ёсць такая прапанова. У наступны раз прапанаваць такое вось пытанне. Пакажыце сняданак, якім частуе вас ваш муж. Мабыць, камусьці пашанцавала, і гэта муж гатуе сняданак. А? Мабыць, ёсць такія гледачы. А каму пашанцавала? А мы не ведаем, каму гэта так пашанцавала. А ці робіць вам ваш муж о 4-й раніцы, о 5-й, о 6-й, о 7-й у выходны? А вось, што вас чакае бліжэйшым часам. Пагадаем па кніжцы Анны Златкоўскай разам з аўтаркай. Пераходны ўзрост. Паразмаўляем з псіхолагам пра тэмы з папулярнага серыялу. Даведаемся, ці прывязваюцца коні да людзей.
Завітаем у беларускія замкі, самыя лепшыя кропкі для падарожжаў. І падрыхтуемся да сонечнага зацьмення з дапамогай сапраўднага астрафізіка. Добрай раніцы ўсім, хто далучыўся толькі што. Пішыце каментары, стаўце падабайкі, калі ласачка. І на пачатку другой гадзіны нашай праграмы мы перадаем слова Аліне Коўшык. Але, на жаль, яна не прыйдзе да нас у студыю, бо Аліна зараз у Вільні і дасылае нам адтуль вітанкі, то бок размовы з цікавымі беларусамі. Прывітанне сябры сонечнай Вільні. Я прыехала сюды з незвычайнай місіяй, каб перадаць першы асобнічак, яшчэ гарачы з друкарні, кніжкі дзяўчынкі Шкло Ганны Златкоўскай, яе аўтарцы. І пры нагодзе паразмаўляць пра нас, жанчын, беларусак, пра наш лёс, гаротны ці шчаслівы. А таксама, канешне ж, пра гэтую кнігу. Бегу на сустрэчу з аўтаркай. Дорогая. Лидочки, слушай. Ну, гляди, что я маю для тебя, бачишь? Вообще, это что-то невероятное. Ну, якое гэта адчуванне падтрымаць книгу, над якой ты так долго попрацавала? Очень невероятное на самом деле, потому что книга должна была выйти еще в прошлом году, но не получалось, все время были какие-то накладки. И, конечно, то, что сейчас я и держу, это супер-супер вау, и, знаешь, хочется открывать просекко и радоваться, что наконец-то это свершилось. Ну что, пойдем погуляем и поразмовляем про саму книжку. Давай. Пойдем. Это продолжение повести «Страшно жить, мама». Почему-то мне захотелось проследить дальше историю моей героини, хотя многие мои читатели говорили, что этого не нужно, а некоторые говорили наоборот: ой, классно, мы хотим знать, что будет дальше. Текст начинает говорить у тебя в голове, и ты понимаешь, что ты не можешь его не написать, и ты садишься и пишешь. То есть героиня, можно так сказать, она, знаешь, там, я здесь, я хочу жить дальше в этой истории, мне есть еще что рассказать. И ты уже не можешь этот процесс контролировать, сказать ему: стоп, а давай не будем про тебя писать. Нет, ты просто это пишешь. Ну, гэта кніга перадусім пра нас, пра беларусак, пра наш боль, пра наш лёс. Вось які культурныя коды для цябе самыя важныя ў гэтай кнізе? Депрессивное ощущение мира, которое, мне кажется, присуще многим белорусам и белорускам. Мы не те, кто живет с чувством, что все будет хорошо. Мы воспитаны в парадигме, что, как правило, все будет очень плохо. Это нас убивает, это нас разъедает, и с этим чувством очень тяжело быть счастливым. Вот. Наверное, это один из основных таких кодов, который, мне кажется, присутствует в нас и во мне. И я это ощущаю, и это хочется перешифровать, безусловно. Но без саморефлексии, без боли, без погружения в свое прошлое, это заработать немагчыма. Скажи мне, які твой рецепт счастья? Вось ты кажаш, што мы не умеем быць счаслівымі, але все ж таки я думаю, што шчасце, яно ў большай сэнсе у нас саміх, бо гэтае адчуванне мы нараджаем перадусім глыбока ў сабе. У цябе ёсць твой асабісты рецепт шчасця? Мой асабісты рецепт шчасця – гэта падзяка кожны дзень Богу, сабе, сваёй сям'і за тое, што мы ўсе разам, побач. Это падзяка за дробные рэчы. Когда ты замечаешь эти мелочи вокруг и их благодаришь за них, ты понимаешь, что твоя жизнь на самом деле прекрасна. Потому что мы все время живем ощущением какого-то суперглобального счастья, которое должно на нас резко свалиться, и все станет супер классно. Но это не так. В жизни бывают разные моменты, но чем больше мы акцентируемся только на хорошем, тем больше красок появляется каждый день, и ты понимаешь, что все нормально, ты совсем справишься. Ты на самом деле счастлив. А ты для себя гэта ў сабе знайшла вось гэтую пяшчотнасць? Думаю, да. Я стараюсь, хотя бывает и меня все равно накрывает, что опять все сделала не так, как надо. Слухай, есть традиция гадать на книжках. Давай попробуем. Давай. Только тогда ты называешь пытание, страничку, строчку, а я тебе читаю. 340 страниц в книге. Ну, давай так.
У чым наша жаночая сіла? Старонка 89, радок 12. Ну, давай, доведаемся. Игорь вошел в мою жизнь как бесцеремонный дворовый кот, будучи уверенной в ласке и тепле с моей стороны. И мне подобается, я не веду, как там жить теперь. Мы пока еще остались на стадии «был бы мужик рядом». Я вже гэтую стадыю, скажу табе, перажыла, таму, мабыць, гэта было не тое пытанне. Але ў гэтым ёсць хараство, што кніжка дае нам адказы нават на тыя пытанні, які мы не паставілі. А давай я табе. Давай. Как пройдет презентация моей книги? Какая сторонка? 137, 14. Дом почти в самом центре города. Это было наивно, но никто не мог меня увидеть, но мне все равно было страшно. Что и требовалось доказать. Так и есть. Ой, я думаю, что всім нам у житті потрібно трошки більше впевненості, менш страхів і більше розуміння власної сили. Я думаю, на гэтым мы можем поставить крок. Я щиро раю почитать гэтую книгу. Дякую тебе, Віля. Дякую, дорогая. Вы глядзіце раніцу з Белсатам, у студыі Кацярына Раецкая і я, Денис Дудзінскі. І до нас завітала психологиня, психотерапевтка Наталья Скіпская. А нагодай для нашай размовы стане папулярны серыял «Пераходны ўзрост». Спытаем, што насамрэч такое пераходны ўзрост і як з гэтым жыць. А ці існуе такая наогул праблема, як пераходны ўзрост? Добрая раніца. Добрая раніца, спадарства. Ну, канешне, праблема. Гэта такі татальны крызіс кожнага чалавека. Кожны гэта пражывае і кожны ведае. А, на жаль, бацькі, калі праходзіць гэты перыяд, яны як быццам бы памяць губляюць. І калі іх дзеці дарастаюць вось да гэтага ўзросту, яны ўжо нічога не памятаюць. Як ім было самім складана, якія ў іх там былі пакуты, як ім было цяжка, як усё змянялася. А які гэта ўзрост? Прыкладна. Ай, слухай, ну... Да. Па новай класіфікацыі можна казаць, што падлеткавы ўзрост гэта да 25 год. До 25 год? Подлетковый узрост? Так. То бок некаторыя універсітэт скончылі яшчэ ў падлеткавым узросце. І вось усё гэта бурліць, кіпіць. Так. Больш таго, яшчэ магу сказаць, што калі вось не было бунту у падлеткавым узросце, то чалавек яго можа пражываць нават калі яму 40. Гэта дакладна. Мне падаецца, бунта ў нашай сям'і не было ні ў кога, таму мы пражываем вось зараз гэта. А ці можна прадухіліць нейкія праявы гэтага пераходнага ўзросту или там штучна скараціць, каб не да 40, не да 25, а каб там год адбунтаваў і далей? Дазволіць гэтаму адбыцца. То бок не трэба нічога скарачаць, не трэба нічога прадухіляць. Трэба дазволіць гэтаму здарыцца і прайсці гэта разам. А як зразумець, што вось гэты крызіс, выбачайце, што гэта крызіс такі пубертатны гэтага ўзросту, што гэта там не нейкая дэвіянтныя паводзіны, што гэта не нейкае ўжо, не ведаю, захворванне. Калі мы кажам пра дэвіянтныя паводзіны, то вельмі ўсё проста. Калі чалавек пачынае весці сябе асацыяльна, то бок рабіць нейкія рэчы, якія супярэчуць правілам грамадства. То бок калі ён там п'е, крадзежам займаецца, калі такія недапушчальныя рэчы робіць, то гэта ўжо дэвіянтныя паводзіны. Але калі гэта проста бунт, так, гэта ўсё нармальныя праявы ўзроста. І гэтаму неабходна дазволіць адбыцца. Бо бацькі што робяць? Яны забараняюць гэта. І потым атрымліваецца, што хтосьці бунтуе ў 40. Ну ты мне не плач, ты мне не крычы, ты, калі ласка, трымай сябе ў руках, гэта не вельмі працуе. А вось існуе меркаванне, што цяжкія дзеці паходзяць больш з няпоўных, няшчасных сем'яў. А ў шчаслівых сем'ях як?
Ці можа Калі гэта таксама насам- быць бунт, вось гэты самы? Ён абавязкова павінен быць. У шчаслівай сям'і павінен быць шчаслівы бунт. Ага. То бок усе павінны быць шчаслівы, што ён адбыўся, адбываецца. Фух, мы прайшлі зараз, не развалілася наша сям'я, усё ў нас добра, мы аднаго кахаем па-ранейшаму, усё атрымалася. Ну добра, а калі кажуць, што зашмат, вось калі ўжо вельмі шчаслівая, зашмат любіць, зашмат, як у дупу, не буду раніцай гаварыць, вельмі шмат чаго дазваляюць, давайте так цэнзурна скажам. А вось тут мы праходзім да вельмі цікавага пытання. Між іншым, пра гэта і вось гэты серыял, на які вы спасылаецеся. Зараз мы жывем у такія часы, калі людзі маюць такую спакусу казаць, што ой, а вось раней, а зараз у дупу, а вось яны зараз такія залюбленыя гэтыя дзеці, ім усё дазваляецца. Слухайце, не бывае зашмат любові. Вось насамрэч. І ўсё тое самае, што было раней, оно просто прымае іншыя формы. Калі насамрэч у сям'і ёсць любоў адзін да аднаго, павага, гэта і ёсць шчаслівая сям'я. А вось калі гэта звонку кажацца, што яны так выглядаюць добра, гэта яшчэ не значыць, што сям'я насамрэч шчаслівая, што ўсё там добра. Зразумела. За зачыненымі дзвярымі там можа все што заўгодна. А што наконт генетыкі? Ці можна сказаць, паглядзеўшы на паводзіны бацькоў, прадказаць, якія паводзіны будуць у дзіця? Ёсць некаторыя пэўныя рысы і пэўныя складанасці. Вось тэмперамент перадаецца? Канешне. Ну, а у каго ты такі? Конечно, ад кагосьці. Ад кагосьці. Не толькі тваё, ад кагосьці ўзяў гэта. Канешне, ёсць наша біялогія, і дзіцёнак нараджаецца, ён ужо такая не чысты аркуш, а у яго ёсць фізіялагічна нейкія падставы. Якія хуткія рэакцыі, ці наадварот запаволеныя, як ён рэагуе яскрава ці, напрыклад, так прыглушона. То бок усё гэта ўплывае на паводзіны, і яшчэ ёсць некаторыя пэўныя рысы, напрыклад, некаторыя разлады, якія ўплываюць на паводзіны, вось, напрыклад, як сіндром дэфіцыту ўвагі. Ён з'яўляецца такім вельмі моцным чыннікам рызыкі такіх, скажем, асацыяльных паводзінаў. Не толькі. А як павінны весці сябе бацькі, каб не пагоршыць сітуацыю? Вось калі мы кажам там пра сіндром дэфіцыту ўвагі, ці там пра гіперактыўнасць, пра нешта, вось і што рабіць гэтым бацькам, калі яны спрабуюць дапамагчы, а дзіця становіцца агрэсіўным, типа не буду, нешта кідаю, не пайду. Па-першае, бацькі самі павінны ўмець кантраляваць свае паводзіны і свае рэакцыі, то бок яны павінны паказваць добры прыклад. І калі мы кажам пра сям'ю, ці вось, напрыклад, пра СДУГУ, то у сям'і ёсць ужо бацька дакладна, хтосьці ёсць, хто ўжо яго мае. То бок ён павінен паказваць мадэль паводзінаў, як ён сам дае рады са сваімі вось гэтымі уласнасцямі. Гэта першае. Потым, для дзяцей вельмі важна, каб іх кантэйніравалі. То бок, каб вось гэтыя іх эмоцыі, гэтыя іх празмерныя рэакцыі, так не гасілі, а крыху прыглушалі бацькі, але не такім чынам, што не рабі, а вось як такі мяккі, цёплы кантэйнер, што ўсё добра, ты можаш свае эмоцыі паказваць, ты можаш сябе паводзіць, але гэта павінна быць у такой прымальнай форме, сацыяльна прымальнай форме. То бок не складана, здаецца, але вельмі складаная рэч, бо трэба вучыцца, разам вучыцца. І нашы гледачы пытанні таксама пішуць пра тое, што трэба разам змяняцца, трэба разам вучыцца, трэба адзін аднаго разумець. Караценька, што гэта за кніга? Што гэта за кніга? Вось калі казаць пра гэты серыял, то там уздымаецца вельмі моцная і важная тэма на сённяшні дзень. Гэта удзел татаў у выхаванні, у жыцці сваіх дзяцей. Калі казаць пра тату ў жыцці любога падлетка, любога дзіцёнка,
ці дзяўчынка гэта, ці хлопчык, тата павінен быць, і ён павінен быць не канапа, якая прысутнічае, стаіць у кватэры, а ўсё ж такі быць актыўным. І, на жаль, ну так сталася, што таты ў нас такія пасіўныя вельмі. Быццам бы ўсё матуля павінна рабіць, выхаваннем займацца дзяцей, таксама яна павінна. Але, на жаль, вось той патрыархальны ўклад, які ёсць зараз, ён вельмі некарысны ні для мужчын, ні для жанчын, і для дзяцей таксама. То бок вось гэтая кніга... Кожнаму чытаць, абавязкова. Шановныя сябры, чытайце добрыя кнігі, слухайце разумных псіхолагаў, псіхалагінь, таксама экспертак. І дзякуй, Наташа, дзякуй вялікі за размову. Вучыцеся разам, Гэта была вучыцеся слухаць псіхалагіня і псіхатэрапеўтка Наталья Скіпская. Дзякуй вялікі. У працяг падлеткавай тэмы будзе частачка пра тое, як дзеці праводзяць сваю суботу ці нядзелю. Мне падаецца, што калі яны гэта робяць у мабільных тэлефонах, гэта не вельмі добра. Найлепей... Не ў мабільным тэлефоне лепей. Чаму? Даведаемся з навінаў з будучыні. Мабільнікі пачынаюць забараняць у школе. У шмат якіх навучальных установах гэта ўжо практыкуецца. А з 1 верасня ў сталічных школах канчаткова забароняць вучням мець смартфоны на уроку. Спадзяюся, што пры гэтым у нас не будзе, як у Нарвегіі. Там, не паверыце, пасля ўвядзення забароны на мабільныя тэлефоны выявілася праблема. Школьнікі не ўмеюць вызначаць час на звычайных гадзінніках. Дырэктар прызнаўся, што педагогі рыхтаваліся да змагання з тыктокам і гульнямі, а давялося са стрэлкамі на цыферблаце. Спачатку гэта было смешна, потым крыху сумна. Цяпер настаўнікі экстрана праводзяць міні-урокі пра аналагавы гадзіннік. Мы пераможам у бітве супраць лічбавых тэхналогіяў. А я сумняюся, як людзі могуць адмовіцца ад тэхналогіяў, напрыклад, такіх, якія сабрала ў наш дайджэст будучыні. Вельмі каротка пра тое, што ўжо ёсць і рана ці позна дойдзе да нас, каб змяніць нашае жыццё. У адным з каліфарнійскіх рэстаранаў распачаў працу робат-кухар Зіпі, які гатуе на ўзроўні вартым зоркі Мішлен. Ён робіць стравы розных кухняў свету і з першага разу запомніць любы паказаны яму рэцэпт. Гатовасць страваў ён вызначае з высокаю дакладнасцю. Кампанія Lenovo рэпрэзентавала ультратонкі ноутбук, што працуе на сонечнай энергіі. Ён зараджаецца нават пры пакаёвым асвятленні, хаця найлепшыя вынікі забяспечвае сонечнае святло. У Вялікай Брытаніі распрацавалі самаўзнаўляльны асфальт. Ён самастойна з дапамогай мікраспораў з алеямі ліквідуе дробныя расколіны менш чым за гадзіну. Японскія інжынеры распрацавалі экзашкелет рукі, які дапамагае піяністам палепшыць тэхніку выканання хуткіх адцінкаў твору. Тэхналогія здольная дапамагчы і ў аднаўленні рухаў пасля траўмаў ці інсультаў. Huawei прыдумаў рабатызаваную руку для зарадкі электрааўтамабіляў. Кіроўцам больш не трэба выходзіць з аўта і ўручную падлучаць кабель. А як вам такія чаравічкі? Moonwalkers Aero, дзякуючы электрарухавіку і колам, дазваляе перасоўвацца ў 2-3 разы хутчэй і пры гэтым не напружвацца. Разагнацца можна да 11 км за гадзіну. Гэта былі навіны з будучыні. У эфіры іх можна паглядзець у чацвер а 7 вечара. А на ютуб-канале Белсат Лайф яны з'явяцца ў нядзелю раніцы. І вось глядзіце, хто зараз з намі. Пам-пам! А это означает, что я зноў распавяду вам некаторыя навіны, пра якія вы пішаце ў сваіх сацыяльных сетках. Вы ведаеце такія словы, што вечна можна глядзець на раніцу з Белсатам, па-першае. Ну і астатняе ўжо не важна, як гарыць агонь, як цячэ вада, або як казалі ў мяне ў універсітэце, як цячэ марціні і як гарыць тэкіла. Тым не менш, беларусы могуць вечна глядзець на тое, як праз нашую цудоўную краіну лятуць птушкі з выраю да сябе дадому. Гэтак відэа размясцілі ў тик-току газеты «Нарачанская зара», а у «Нарачанскай зары» ёсць тик-ток, дарэчы. Так вось, аказваецца, што птушак заўважылі ў Мядзельскім раёне. Вы зараз бачыце гэта на сваіх экранах. Яны, паміж іншага, накіроўваюцца, не ведаю чаму і як гэта вызначылі, але ў Казахстан. Падкрэсліваецца, што ў Беларусі яны зробяць
зробіць некалькі прыпынкаў для адпачынку і палятуць далей. Вось А там забукаваны ў них нейкія апартаменты ў Беларусі, вось адкуль яны зробяць некалькі адпачынкаў, ведаеш, і пасля б уже... Асцярожна, шаноўныя птушкі над Беларусю, вы ж памятаеце гісторыю. Бяспеку, клапаціцеся пра бяспеку. Так, дбайце пра сваю бяспеку. Мне вельмі падабаецца, калі вось птушкі, я не ведаю, ці гэтыя птушкі робяць мурмурацыю. Мурмурацыя — это калі вось вельмі шмат птушак... Куда нам? Як вам гэта? Кому я нешта распавядаю? Это коткі робяць. Нет, вот стая птушак робіць вось такой вот мурмурацыя. Гэта кіно з Лео Ді Капрыо. Гэта называецца мурмурацыя. З Лео Ді Капрыо «Титанік», а гэта мурмурацыя. Прабачым. Не, мне падабаецца. Яшчэ. Так, можам ісці далей, працягваем тэму прыгажосці. Сёння ва ўсім свеце праходзіць акцыя, да якой далучаецца мільёны людзей. Гэта называецца «Дзень зямлі». У чым сутнасць гэтай акцыі? Людзі проста выключаюць святло, і яна прызвана звярнуць увагу на пытанні змены клімату, эканоміі энергіі і экалагічнай бяспекі. Прапануем далучыцца да гэтай акцыі таксама і беларусам. Што для гэтага трэба зрабіць? Нічога асаблівага. Проста з 8 вечара, 8:30 до 9:30 вечара выключыць святло, ды іншыя электрапрыборы. 1 гадзіну трэба пасядзець без... 1 гадзінка без электраэнергіі, без яе выкарыстання, і зямля стане чысцей. Калі гэта зробіць мільёны, мільярды... Зразумела, гэта такі нібыта гэп, які раз, і эканомія. Электрычны гэп. Такім чынам, сябры, вы абавязкова далучайцеся да гэтай акцыі, ну і мы, можа быць, таксама паспрабуем без святла пасядзець. Ну, такім чынам ідзем далей і пераносімся ў Гомель. Што там адбылося? Там адбыўся доказ таго, што беларусы самая добрая нацыя. Там заўважылі аб'яву, якая здзіўляе сваёй шчодрасцю. У TikTok шырыцца відэа, у якім можна заўважыць незвычайнае пасланне. Каля крамы светлафор, хто ведае Гомель, нехта клапатліва склаў дровы і напісаў, што іх можна забраць бясплатна. Відэа набрала больш за 50 000 праглядаў. Вось такая справа. Напісана яшчэ «то беш дарам». Калі вы не зразумелі, што такое бескаштоўна, дарам, бярыце дарам. Было б файна, калі побач яшчэ вісела нейкая такая аб'яўка, што бярыце дровы дарам, але мы можам прапанаваць дастаўку там за 30 рублёў. Ці за сотак. А вось наш QR-код, калі ласка, скануйце. І калі вам патрэбна больш дроваў, вось мы ўжо прыдумалі нейкі план. Падаецца, як гэта бізнес-план. Вось такія навіны на сёння. Дзякуй табе, вялікі. Гэта было цікава. Ну, па-першае, запрашаем вось са святлом паэксперыментаваць. Паспрабуйце, паглядзіце. А калі ёсць вось свечы, так, гэта свечы, агеньчыкі нейкія, некую рамантычную атмасферу, гэта ж можна сумяшчаць. Вы разумееце, гэта тут выключылі, а тут вось робіце некае. Candles. Ой, нешта пайшло. Гэп. Дзякуй, Андрэй. Дзякуй, Андрюша. Дзякуй, прыхадзі яшчэ. Дзякуй, прыхадзі яшчэ да нас. Тады ўжо... Як слова з птушкамі называецца? Памятаеш? Мурмурацыя. Так, амаль. А я хочу нагадаць, што раніцу мы таксама сустракаем з Вольгай Сафронавай, двухразовай чэмпіёнкай Беларусі і віцэ-чэмпіёнкай Польшчы па конным спорце. І вось цікавае пытанне. Ці прывязваюцца коні да чалавека? Таксама, як чалавек прывязваецца да коняў. Вось зараз гэта і пабачым. Молодец. Если я продам всех сейчас своих лошадей, то несколько лет я спокойно не могу не работать. Добро. Да, но у меня просто абсолютно другие приоритеты. Во-первых, стоимость лошади это то, сколько за нее заплатили. Да? На данный момент она может стоить, она выиграть какие-нибудь соревнования, стоить миллионы евро. Да? Прям выиграть чемпионат мира, например. А послезавтра у нее случится что-нибудь со здоровьем, не дай бог. И она не стоит ничего. То есть, да, это настолько лотерея, это не значит, что все, кто владеют лошадьми, это супербогатые люди. Нет, мы больные люди. У него на обед сегодня каша, называется мэш. Такая, она очень полезная для пищеварения. В ней есть электролиты, минералы и так далее. И еще вот такой микс солянки. Такой. Лошади немножко отличаются от собак тем, что они так не привязываются к одному конкретному человеку. То есть для него главное, чтобы у него его жизнь не потеряла свой уровень комфорта.
чтобы его 3 раза в день кормили, чтобы он ходил на прогулку, чтобы он двигался, бегал и так далее. И это для него самое важное. Завтра вместо меня будет какой-то другой человек, который будет исполнять эти же функции на том самом уровне, который ему нравится и комфортен. Ну, он скажет, ну, нормально, пойдет. Нет, он не будет сильно скучать и так далее. А я буду. Вот ты сейчас тоже можешь сказать, что у него грустные глаза, правда? А он так настолько расслаблен, ему так кайфово. Он побегал, он поел, идет на прогулку свою. Следующие несколько часов он проведет тут, на солнышке. Это жизнь. У Вольгі 3 кані, але ёсць той, хто побач з ёй даўжэй за ўсіх. Менавіта ён сфармаваў яе асобу, навучыў яе цярплівасці, любві і клопату. 17-гадовы Сандро де Амор. Хочу показать себе, мы недавно делали с Сандрой такую интересную съемку. Мы снимали зрачки. Это вот глаз Сандра, и это вот мой глаз. Они абсолютно разные, у каждой лошади свои, но у нее вот так отражается почему-то, что у них такие горы перевернутые. Да какие-то неземные существа. Я себя чувствую на своем месте на 1000000%, но я должна быть здесь. Я должна быть рядом с этими конями, нюхать, целовать, водить, убирать какашки и все такое. Я должна быть здесь. И вот это сама цель. А што наконт такой традыцыйнай спартыўнай мэты кожнага спартоўцы стаць алімпійскім чэмпіёнам? Конечно. Конечно, есть. И ты просто идешь шаг за шагом, и ты не знаешь, получится у тебя или нет, да, чем закончится, потому что самое интересное и самое классное – это путь. Ад зорак спорта да зорак на нябёсах, літаральна. Бо сёння, 29 сакавіка, будзе сонечнае зацьменне. Мы не маглі абысці гэтую тэму і запрасілі да сябе таго, хто можа пра гэта аўтарытэтна распавесці. А гэта астрафізік, PhD па рэлятывісцкай астрафізіцы Іван Сіўцоў. Іван, вітаю. Па-першае, што такое рэлятывісцкая астрафізіка? Гэта тая астрафізіка, якая мае рэчы з рэлятывісцкімі рэчывамі усялякімі. Гэта калі ў нас ёсць нешта, што рухаецца з хуткасцю каля хуткасці святла. Вельмі блізка. Гэта найбольш энергетычныя выбухі усялякія, якія робяцца ў нашым сусвеце, і ўсё астатняе ось такія штукі. Мая спецыялізацыя былі гамма-выбухі. Так, трэба распавесці. Я зразумела, медытацыя. Трэба яшчэ раз распавесці. Сёння сонечнае зацьменне. А вось у старажытнасці гэтае зацьменне, гэта ўсё такое магічнае. Там неўраджай, катаклізмы, нешта непрыемнае. Да чаго сёння рыхтавацца і ці рыхтавацца агулам? Ну, вось такіх катаклізмаў звычайна не будзе. Вось гэта ўсё такое больш вераванне, не насамрэч вось такое бывае. Але я павінен сказаць, каб людзі не глядзелі на зацьменне проста вачыма. Бо гэта сонца выжыгае нашыя вочы, калі глядзець без нічога. І трэба глядзець праз нешта такое вельмі цьмянае тут. Бо гэта... Акуляры сонечныя. Адны акуляры не будуць. Вось як мінімум 2 акуляраў праз 2. Глядзець трэба, можа быць нават 3, нешта такое. Але гэта трэба глядзець так, каб вачам не было больно ні ў коім разе. І нешта вельмі цёмнае такое. У дзяцінстве, я памятаю, мы капцілі шкло. Бралі кавалак шкла, капцілі на вогнішчы, і вось гэта чарнота такая вось і была акулярамі нашымі. Так. Яшчэ фотаплёнку, яшчэ фотастужкі рэкамендавалі, але зараз вы іх нідзе не знойдзеце практычна. А для тых, хто не мае капчёнага шкла, распавядзіце проста нам інстаграмерам, як будзе выглядаць гэтае зацьменне, каб, мабыць, нейкі скриншот зрабіць і выкласці. Бачыла. Глядзіце, насамрэч гэта будзе толькі частковае зацьменне, таму у нас месяц будзе толькі вось такой кусочак
ад сонца адгрызе. І гэта будзе амаль што не бачна. То бок менш за палову. Вельмі менш за палову. Гэта будзе там 10%, 15%, нешта такое. І гэта будзе нават не бачна, бо наше ўспрыяцце лагарыфмічнае, і мы гэта проста аўтаматычна адкалібруем. Калі вы не будете глядзець і ведаць дакладны час, калі глядзець на сонца, вы нават нічога не заўважыце. А ў 25-м годзе вось такі цэлы, багаты, астранамічны каляндар падзей. Увесь люты людзі абмяркоўвалі парад планет. Было ажно 6. У красавіку будзе парад планет паменьше, калі можна так казаць, 4 планеты будуць у шэраг стаяць. Гэта нейкая унікальная з'ява, ці пара ўжо такая, парад планет, добра, чаго за ім назіраць? Не тое, каб яна вельмі унікальная, але сустракаюцца такія парады планет, якія, напрыклад, вельмі карысныя. Вось, напрыклад, было такое спалучэнне планет недзе ў канцы 60-х гадоў нават 20-го стагоддзя, калі можна было з дапамогай аднаго спадарожніка даляцець да ўсіх знешніх планет знешняй нашай сонечнай сістэмы. І вось якраз амерыканцы тады запусцілі свае вояджеры. І вояджеры, яны нават зараз сёння існуюць, і нават зараз сёння даюць нам астрафізічную інфармацыю ўжо з-за межаў сонечнай сістэмы, бо яны туды вылецелі. І вось гэтае спалучэнне планет, якое гэта дазваляе, было вельмі рэдкім. А вось такія парады планет, яны больш частыя, яны сустракаюцца, пэўна, можа быць, недзе раз у год нейкі парад планет бывае. Вось. Яны вельмі прыгожыя, але ось такого, каб вялікага астранамічнага значэння не маюць. А па-беларуску прыгожа, вось заўважце, парад планет, мы кажам парад планет, а калі парада планет, што кажа мне? А вось такая жудасная з'ява, як крывавы месяц. Гэта што такое? А крывавы месяц – гэта такая штука, якая з'яўляецца, калі месяц заходзіць у ценю зямлі, але ён знаходзіцца ў цені, але ж сонца, яно ж свеціць на зямлю і праходзіць праз атмасферу. І калі яно праходзіць праз атмасферу, то у нас блакітны свет расходзіцца, а чырвоны застаецца. Спектр. Так, спектр, вось. І якраз у нас неба у нас блакітнае, вось, а месяц, які зараз ўжо вось гэтым чырвоным святлом адцвятляецца, ён становіцца такім крывавым. А супермесяц ёсць такое? А супермесяц ёсць такое. Ён насамрэч становіцца больш? Ён становіцца больш, але вы не вельмі заўважыце гэта вачыма, бо гэта там буквально некалькі адсоткаў. Зноў-такі. То бок, калі мы бачым выявы, дзе вялікі месяц такі, гэта фоташоп. Гэта, не можа быць не фоташоп, гэта можа быць знята просто такім аб'ектывам, які просто вельмі пашырае наше поле зроку. Вось. І яшчэ месяц, калі ён каля гарызонту, ён здаецца большым, чым ён ёсць. Таму што ёсць будынкі і ўсё такое. Не толькі. Ёсць такое воспрыяцце ў чалавека, што здаецца, што вось неба над намі, яно недзе так суб'ектыўна практычна там 300 метраў ці нешта такое. А гарызонт мы ведаем, што ён некалькі кіламетраў, і таму там месяц меншы, а тут месяц большы. Падман зроку. Да, з небам ўсё цікава, з неба нешта валіцца. Напрыклад, пад Смелявічамі пад канец 24-го году зваліўся метэарыт. Восьмы па ліку. Вядома, што гэта падзея таксама, як у любым кіно. А гэта яшчэ параўноўвалі з Віфлеемскай зоркай, бо гэта было на каляды, метэарыт, усе такія, калі ласачка. Чаму важна было яго знайсці? І там грошы прапаноўвалі некаму. І ці можа метэарыт быць небяспечным для беларусаў? Небяспечным метэарыт можа быць толькі, калі ён да вас пападзе непасрэдна на галаву упадзе. Ось такі выпадак быў адзін раз, наколькі я ведаю, у Егіпце, недзе ў сярэдзіне 20-го стагоддзя, але чалавека не ўбіла, яму пала ў нагу метэарытам. Але звычайна яны не атрутныя, яны ніякай атруты там не мае, бо калі яны пралетаюць праз атмасферу, там усё
пражварваецца настолькі, што застаецца толькі ўжо якіясьці окіслы ці якіясьці металы, якія там былі ў гэтым метэарыце. Вось. Нешта каштоўнае. Можна там некага натачыць, я не ведаю, што метала? Ну, у прыкладзе, да, так, гэта можна. Напрыклад, вось якраз у вельмі далёкія часы, вось жалеза, калі яшчэ яго не ведалі, як здабываць з руды, яго здабывалі з метэарытаў. Гэта было метэарытнае жалеза. І нават у Індыі ёсць такая вялізная калонна з вялікага метэарыту, якая зроблена з метэарытнага жалеза, і яна не іржавее. А ў Беларусі для чаго шукалі тады яго? Іх шукаюць для навуковых мэт, бо гэта якраз такі тое рэчыва, якое засталося з першых часоў звычайна нашай сонечнай сістэмы, але і ці яшчэ можа быць яшчэ больш рэдкая і больш карысная з'ява, гэта калі, вось, напрыклад, нейкі вялікі метэарыт калісьці ударыў па Марсе ці па месяцу, і кавалкі гэтага Марса ці месяца вось былі ўзнятыя наверх і зараз выпадаюць да нас, таксама як метэарыты. Гэта бывае вельмі рэдка, але гэта вельмі добрая штука знайсці, вось, што якраз зробіцца на планетах. Гэта нібыта метэарытная дастаўка марсавых кавалкаў? Я так зразумела? Так. А ці вераць астрафізікі ў астралогію? Насамрэч, мабыць, планеты неяк уплываюць на нашае жыццё. Рэтраградны Меркурый. Вось такое. Венера ў Тельце. Венера ў Тельце, так. Ну, глядзіце, ніякую гіпотэзу не трэба. Так я бачу, як вы так асцярожна, крок па кроку. Так. Не трэба адвяргаць зараз адразу. Але статыстычныя даследаванні паказваюць, што ніякіх карэляцый па-за межамі таго, як вы нарадзіліся зімою, то будзеце некалькі больш балець, бо зараз холадна, практычна не існуе. Ну, а калі кажуць, што нехта сёння ў дрэнным настроі, бо рэтраградны Меркурый, ну так хочацца сказаць, так, гэта з-за таго, гэта вось толькі гэта. Неба дапаможа нам, як там кажуць. Але ж вось гэтыя ўсе сполахі на сонцы, яны уплываюць на людзей, але на невялікую частку людзей яны ўплываюць, бо у нас тут магнітнае поле зямлі, яно, калі на сонцы ўспышка, там вылятае многа зараджаных часцінак, якія б'юць па гэтаму полі, яно пачынае вось так вось калібацца, і вось гэтыя калібанні некаторыя з нас адчуваюць і могуць сабе адчуваць не вельмі добра. Караценька, апошняе пытанне. Калі канец света? Так ён ужо быў у 2012. Дзякуй. Вось, гэта добрыя навіны. Бачыце, калі ты запрашаеш астрафізіка, PhD па рэлятывісцкай астрафізіцы, тады вам і кажуць, а ўсё ўжо было, ўсё дрэннае ўжо было, а далей будзе вельмі добра. Вялікі дзякуй вам, Іван, што прыйшлі да нас, гэта было вельмі цікава. У нас вельмі романтычную зорную тэму працягваюць беларускія палацы. Мірскі замак – архітэктурная перліна Беларусі. Ужо чвэрць стагоддзя ён рэпрэзентуе нашу краіну ў спісе сусветнай спадчыны ЮНЕСКА. Пабудаваны ў 16 стагоддзі замак спалучае готыку, рэнесанс і барока. Мірскі замак належаў князям Ілінічам, а потым Радзівілам, і за сваю гісторыю неаднаразова быў зруйнаваны. Цяпер замак цалкам адноўлены. Адкрытыя музейныя залы, вежа, падзямелле. Вакол маляўнічы парк і возера. Побач капліца-пахавальня Святаполк Мірскіх. У замку можна ўбачыць найвялікшую ў краіне калекцыю старажытных шпалераў, унікальных ручных габеленаў, калекцыю старажытных манетаў Вялікага княства Літоўскага, Рэчы Паспалітай і заходняй Еўропы 17-18 стагоддзяў. Час ад часу ладзяцца сапраўдныя рыцарскія турніры і фестывалі. Навокал замку вядзецца рэканструкцыя італьянскага саду 18 стагоддзя. Хутка госці змогуць прайсціся тымі ж прысадамі, што і князі Радзівілы.
Ружанскі палац часта завуць беларускім Версалем. Калісьці гэта быў пышны палацавы комплекс і рэзідэнцыя старажытнага роду сапегаў. Тут праходзілі паседжанні трыбуналу ВКЛ, найважнейшага суда краіны. Развязваліся дзяржаўныя справы, грымелі раскошую прыёмы для паслоў і каралёў. Сваю гісторыю палац адлічвае з канца 16 стагоддзя, калі зямлю ў Ружанах набыў Леў Сапега. Спачатку тут збудавалі магутную фартэцу з вежамі і багатымі шматузроўневымі скляпеннямі. Праз амаль 200 гадоў фартэцу перабудавалі ў палац у стылі барока з элементамі класіцызму. Гонарам рэзідэнцыі былі велізарная бібліятэка рэдкіх і дарагіх кніг, галерэя каштоўных карцінаў. Знайшлося месца і для ўласнага тэатру. Але войны, што прайшліся па беларускай зямлі, не былі літасцевыя да палацу ў Ружанах. Падчас вайны са шведамі ў 18 стагоддзі ён моцна пацярпеў, а ў Першую сусветную вайну быў амаль цалкам разбураны. Да сёння ў палацы трываюць рэстаўрацыйныя працы і археалагічныя раскопкі. Наведнікам дасяжная адноўленая цэнтральная брама і ўсходні флігель, дзе працуе музей. І хоць спецыялісты крытыкуюць рэстаўрацыю, палац у Ружанах заслугоўвае ўвагі турыстаў. Дарэчы, паводле легендаў, Ружанскі палац злучаўся падземнымі тунэлямі даўжынёю 25 кіламетраў з Косаўскім палацам. Косаўскі замак або палац Пуслоўскіх узвёў у 19 стагоддзі шляхціч з багатага і знатнага роду Пуслоўскіх. Будаўніцтва доўжылася амаль 12 гадоў. Вітражы палацу і 12 зубчастых вежаў, якія сімвалізуюць 12 месяцаў, адпавядаюць канонам неаготыкі, асіметрычнае планаванне прыкмета класіцызму. У замку было больш за 100 пакояў. У смарагдавай зале прымалі важных гасцей. У белай ладзіліся гучныя і яркія балі. А вось чорны пакой гаспадары палацу выкарыстоўвалі як асабістае казіно. Ён прызначаўся выключна для азартных гульняў. Шыкоўная бібліятэка палацу Косаве налічвала 10 тысяч асобнікаў рэдкіх кніг. Палац моцна пацярпеў у Першую сусветную вайну. Былі страчаныя аранжарэя і сад з рэдкімі раслінамі, разрабаваная калекцыя жывапісу і статуяў. У гады Другой сусветнай вайны на тэрыторыі садзібы і вакол было некалькі гетта. У 1944 годзе пры адступленні нямецкіх войскаў палац спалілі партызаны. У 2008 годзе ЮНЕСКО прызнала замак перспектыўным турыстычным месцам, і на яго рэстаўрацыю быў вылучаны грант. Пасля працяглай рэканструкцыі ў 22 годзе Косаўскі замак адкрылі для наведванняў. І ён варты таго. Пагатоў праз дарогу ад яго месціцца музей сядзібы нашага земляка, кіраўніка паўстання 1794 года Тадзеуша Касцюшкі. Ну, прыгажосць жа, прыгажосць. Наведвайце, калі ёсць такая магчымасць, а калі вы снег сойдзе, так зусім. Цягам часу яны робяцца яшчэ больш прыгажэйшымі, але ж калі ласачка, менш сайдынгу, менш пластыка, менш металачарыпіцы, што яшчэ там існуе? Гэта ты пра лецішча людзей. Не, гэта калі рамантуюць рэновацыі, нашыя беларускія замкі, крэпасці. І вось гэта ўсё, і сайдынг, пластык, металачарыпіцы. Захоўваць так, як яно было. Андрэй, каментары. Што пачарыпіць? Па чарапіцы все в парадку, але пакуль што распавяду вам, што пісалі нашыя паважаныя гледачы. Нагадаю пытанне, Дзеніс, нагадай пытанне, якое там было ў нас. Што гатавала вам бабуля на сніданак? Вось, бабуля гатавала бліны ілюковы. Чаму ілюковы? Бо іх любіў нейкі Ілля з іхнай вёскі на мяжы Мядзельшчыны і Пастаўшчыны. Вось, гэта такія аладкі са смятанай і цукрам. А яшчэ масленічныя блінцы, блінцы з маслам і цукрам унутры скручаныя. То бок, твае котлеткі я магу назваць кацярынінскія. А вось вы блінцы скручваеце ці такі куточак робіце? Вось які у вас? Давайте, раз. Я скручваю. Я не ем бліны. Я скручваю, мабыць. Што ж, хацелось бы дадаць, гэты хлопчык нам не падыходзіць. Працягнем. Класічнае сняданне тое, што не даелі на вячэру.
не свінням жа аддаваць. І вось гэта... Не свінням, а свінням, так? Ну. Свінням або свінням, так. Свінням. Я ведаю, гэта джоук, як вы кажаце ў гэтай праграме. Я из Мінска. Ну, вот такія, карацей, каментары ад нашых шановных гледачоў. Вось такая ежа, такія сняданкі. Сябры, мы робім усё, каб ваша раніца ў суботу і ў нядзелю была добрай, цікавай, прыемнай, музычнай. Раніца ў суботу ўжо скончылася зараз. Мы з вами будзем развітвацца праз хвілінчку. Але ж сустракаемся заўтра ў нядзелю. Шмат цікавасцей. Абавязкова Андруша будзе. Я прыйду. А я буду? Ты будзеш, ты заўсёды. А вы будзеце з намі? Я не магу супакоіцца, бо гэта быў вельмі цікавы трек. Калі ласка, пішыце каментары, стаўце добрай, падабайкі цікавай вам нашай суботы трансляцыі. і абавязкова сустракаемся заўтра. Раніцай прачынайцеся, ставьце свае гадзіннічкі і пішыце каментары, пішыце і стаўце падабайкі. Да пабачэння. Да пабачэння.